Ну, я люблю громко. Угу. Ну, да. Нет, но сейчас оно в норме, то есть... Ну, я бы хотел бы еще чуть добавить. Найти нам эту границу. Поэтому я спрашиваю. Да, по-другому. Ян? Леня. А гитару как зовут? И как он? Ваш Бёрн. Шаго. Шлогаверг, что я? Шлогаверга. Ну что, поспробуем давайте. А я жду это нафиг сегодня, я самый солодкий. Мы с тобой стоим на даху и не маем боли и страху. Мы с тобой глядим на небо и ничего нам не треба. Ну, Серега просто это больше бэк-вокал, мой основный. Я понял. Тебя и его слышишь спокойно, нормально, да? Да, вроде да. А в творчестве тоже друг Раз, два, друга раз, два, семь. слышите? О, А, я могу добавить. не надо. Я все выражаю. Не надо, все. Тебя я Вы добавлю. слушаете друг друга, да, я все выражаю. Я каху тебя. Царь парни размовляли так, что было нам кайфом. Рубя за гаражом, под разбитым гитаром. Наши почти так и шарим, все было чаровным сном. Мы готовы? Всем привитание. У нас гости из Минска сегодня. Поаплодируем. О, хорош. Наши слухачи тут. Ребят, да, что в Гродно привело? Слухайте, ми насамрэч ужо не першы раз у гародні. Вось, прыязджалі сюды з канцэртамі, у розных вось клубах, на нейкіх пляцоўках гралі. І па-другое, у мяне ёсць тут сваякі жывуць. Вось, і вельмі люблю горад. Ён вельмі прыгожы для мяне, архітэктура і гістарычная вось гэта вся спадчына беларуская наша. І тут заўжды нейкая движуха ёсць. Вот. Ближайший концерт еще в открытом пространстве для зрителей. Где планируете? Увогуле бліжэйшы Ну, у канцэрт нас, да, в нашем городе. у гародні гэта будзе, калі Паўлінка у нас там плануецца? 20 снежня. 20 снежня яшчэ не пацверджаны, але карацей плануецца. Да. Да, Ну, перамовы вядуць. готовим зрителей сразу, чтобы Да, на вас да, таму пришли. прыходзьце. Магчыма, у момант, калі выйдзе ўжо відэа, ўжо можна будзе рэкламаваць афіцыйна. Готовы? Ну, тады можам пачынаць, напэўна. Першая песня, гэта будзе песня «Сератанін» з нашага альбому, который мы вось улетку запісалі і выпусцілі. Такі баевічок. Серотониновый провал, у души моей обвал, дофаминовая кома, не дає мне выйти из дома. Серотониновый провал, мой любимый интервал, дофаминовая кома, хочу с гэтага дурдома. Серотониновый провал, у души моей обвал, дофаминовая кома, не дає мне выйти из дома. Серотониновый провал, мой любимый интервал, дофаминовая кома, хочу с гэтага дурдома. Хлопчики, дзяўчынкі па тебе, шарынкі ёсць у нас яшчэ натхненне, каб рабіць свае памылкі выглядаем, так што ўсе навкол пускаюць слінкі. Сёння маладыя, ну а заўтра ўжо памінкі. Серотониновый провал, у души моей обвал, дофаминовая кома, не дає мне выйти из дома. Серотониновый провал, мой любимый
рухай телом, как почуть своє життя. Рухай телом, бо спиняться не моє. Рухай телом, дед не бить, чтоб не робил. Рухай телом, как теперь больше не забыл. Серпантиновый провал. Нормально, давно музыкального драйва у нас не было. Да, ми гуртзвонком граємо поп-панк насамрэч, вось, але в акустычнай версіі для нас был такі цэлы челлендж зрабіць вось менавіта поп-панк, такую, ну, адносна цяжкую музыку в акустычным гучанні, каб яна не было такі просто, ведаеце, чос такі на гітарах, каб гэта гучала прыгожа, вось, гэта было трошку складана, мы стараліся, вось, доўга працавалі, вось, недавно, калі гэта было 10 месяц таму, напэўна, мы ў Менску зрабілі такую першую прэзентацыю, першую спробу, вось, самі не чакалі. Да, акустыкі в музеі Якуба Коласа. Самі не чакалі, што так класна ўсё атрымаецца, вось, вайб быў класны. Да, то есть акустика может жить. Абавязкова, і ввогуле, ведаеце, гэта, ну, як мне падаецца, калі такі канцэрт электрычны, ён, ну, гэта драйв, там, да, там, моўны слэм, людзі калбасяцца, танчаць, эмоцыя, да. Вось, а акустыка гэта можна паразмаўляць, пасядзець, гэта больш такое вайбовае, нешта лірычнае такое месцамі, вось, і в гэтым вельмі такі свой кайф ёсць, класны. Да, к электричке много, слушатель привык к этому, да, а вот к акустике нужно немножко приучать, показывать. И вы подхватили эту волну. І магчымасцяў адразу больш, то бок не кожная пляцоўка, там асабліва маленькія гарады, напрыклад, вось, мы стараемся ввогуле ездзіць в такія невялічкія гарады, таму што шмат людзей кажуць, што у нас нічога не адбываецца, у нас няма чаго рабіць, там застаецца толькі там купіў піва і бухай, да? А хочацца таксама прыязджаць вось гэтыя маленькія гарады і ствараць там нейкую движуху, і часта няма магчымасці, там апарату няма, да, там барабаны тыя ж, там нейкія ўзмацняльнікі. А с акустыкай ты можаш, умоўна кажучы, прыехаць, там нейкі дробны апарат з сабой прыцягнуць, там і все, і на месцы зраць. То есть для вас, как для музыканта, вот тоже возможность открывается? Да, да, гэта вялікая магчымасць. По памяшканні. Па памяшканнях, так, там музей, напрыклад, можна дамаўляцца, і людзі там гатовыя, цікавыя гэта. Вот, интересно, идея. Секретик раскрыли. Да, таму гэта... Музыканты, да, присоединяйтесь. Да, хлопцы нам нават, мы вось адыгралі канцэрт, кажуць, блин, записывайте акустыку, так классно все. Unplugged, да. Unplugged, да. Ну, вообще, многие команды, да, мировые, прошли через этот путь. И издавались на дисках, и на винилах, на физических носителях, именно в акустической версии. Классно, что вы тоже к этому пришли. Да, и мы вот так само уже задумались, блин, может реально записать, потому что классно, подобается вельмі самим. Это движение. Окей, давайте к музыке. Да, давайте наступная композиция будет Crazy. Вось, так само з нашага ось альбому, который мы выдалі не так давно. Дарэчы, там гэта не просто альбом, мы знялі нават цэлы фільм пад яго. У нас была такая задума, спачатку мы просто думали, ведаеце, там сніпеты, нейкія відосікі каротенькія здымаць для соцсетак. Вось, а потым гэта перарасло ў такую паўнавартасную, мы назвалі гэта панк-мюзікл, першы ў Беларусі. Вось, таму што да, там склалася цэлая гісторыя, мы смонтажили, зрабілі там цэлае кіно, такое на, по-моему, 15 хвілін, то есть там трошку менш. З сюжэтам, з героямі, з движухай, карацей, вось, раім всім паглядзець, заходзьце до нас на ютубчик, там можна знайсці. Называется Арелі. А песня будзе Crazy. Все тому, что я crazy, мой сябр Кевин Спейси, не едем и молчим, я не тихо не кричу. Все тому, что я crazy, мой сябр Кевин Спейси, мы едем и молчим, я не тихо не кричу. На ней все парень, скорее я иду по краме, я не поддаваюсь, чему ты твоей маме. Погон моей души, у наушниках Нирвана, я crazy супер-хиро, устракайте хулиганом. Я один стою на даху, гляжу на небо, ничего мне не треба. Все тому, что я crazy, мой сябр Кевин Спейси, мы едем и молчим, едем тихо не кричим. Все тому, что я crazy, мой сябр Кевин Спейси, мы едем и молчим, едем тихо не кричим. Я самый-самый новый, я самый-самый клёвый, я отчуваю, як я подрываюсь за основы. Ты хочешь все бабло, картинки, бантики, да шмотки, а я жду это написано, я самый солодкий. Мы с тобой стоим на даху,
танцы. Я крейзи, сильно вокал усмехаться. Я крейзи, в голове у меня не куля. Я крейзи, а в движении танки пуля. Все потому, что я крейзи, мой сябр Кевин Спейси. Мы едем и молчим, едем тихо, не кричим. Все потому, что я крейзи, мой сябр Кевин Спейси. Мы едем и молчим, едем тихо, не кричим. Все потому, что я крейзи, мой сябр Кевин Спейси. Мы едем и молчим, едем тихо, не кричим. Все потому, что я крейзи, мой сябр Кевин Спейси. Мы едем и молчим, едем тихо, не кричим. И что в видеоряд вошло под этот трек? Насамрэч, под этот конкретно трек? Да, то, что снимали, да. Да, там была прикольная идея, что мы собрали, мы збиралися здымаць там ролик, напэўна, на 20-30 секундаў. Запросили шмат сяброў сваіх, кинули клич в интернете, каб стварыць масоўку. І ў выніку думали, ну там прыйдзе палова людзей, всім, што мы написали максимум. У выніку прыйшлі амаль усе, і гэта было там по 30 человек. Вось, мы собраліся каля нашай рэпетыцыйнай кропкі і здымалі нібыта там такі сюжэт, што нібыта галоўны герой едзе з тусы з нейкай вечарыны дадому. Вось, і розныя персонажы да яго залетаюць у машыну, там сябры, там чувак з галавой коня, там вось, там святар нейкі, там шаман, ну і карацей, там вакханалія просто поўная адбываецца. Мы в выніку здымалі матэрыялу столькі, што мы яшчэ і кліп з гэтага зрабілі. Або каляда. Вось, да, там, карацей, поўная вакханалія, розныя персонажы класныя, вясёлыя, і нашым сябрам яшчэ і класна на сябе паглядзець, таму што вось яны дзейнічалі. Такая вось движуха прикольная атрымалася. Обратная связь есть, да, от ваших подписчиков? Так. З аднаго боку, канешне, зараз фармат вось даўгіх такіх відэа, ён не дуже папулярны, яго складана там піарыць, распаўсюджваць, тому што все звыкліся вось рилсы, тиктоки, каротенькія відосікі. В гэтым ёсць свой такі складаны момант. Нам все казалі, што вось, там дарма вы гэта робіце, навошта такі даўгі відос, але мы рабілі гэта не просто там як рэкляма нейкая, да? Для нас гэта як твор мастацтва быў. То бок мы выпускаем як альбом музыку, таксама не супер папулярны фармат, да, зараз все там сінглами стараюцца выпускаць. Мы выпускаем альбом, бо гэта ёсць выказванне, і мы зрабілі фільм, гэта таксама наше выказванне як творцаў. Но в альбоме раскрывается группа, потенциал группы, да? То есть это целая идея, а в сингле раскрыть, это так, для ознакомления, скорее всего, да? Либо хит какой-то, ну, затравочку. Фастфуд мюзик. Когда ты постоянно... Да, я такого еще не слышал. Ну, просто зараз, на мою думку, индустрия скатывается в такую рэч, все гэтыя стриминги, да, где слухаюць зараз музыку, и они ж провокуюць на то, каб артист постоянно выпускал... Ты подстраиваешься, вы подстраиваетесь под эту моду? Мы стараемся ломать стереотипы и перекуривать гульню. Ну, потому что у вас музыка, да, она тоже должна найти своего слушателя. Она непростая. И вот находить аудиторию со своей идеей и со своим планом, идти в разрез с массами основными. Потому что многие, да, компании, музыканты могут заказать, Миш, как вот заказывали ребята... актуальность той или иной композиции, той или иной мелодии. Ты меня сбрасывал. Актуальность той или иной. Ну, популярность. Мы вырежем. Ты мне писал в телеге слово. Заказывали... Некий, напомню, этот... Хуки? Нет. Чтобы анализ произвели, да, для мелодии. Тут исследование там некое. Да, исследование какое-то, да. Да. Как это вот слово? Я, короче, то есть вот, да, действительно заказывают, насколько это нужно, да, аудитории. И вот музыканты собрали, наверное, информацию с искусственного интеллекта. Искусственный интеллект выдал, что да, возможно, это будет популярно. Прикольно. Да, аналитика такая. Да, для анализа, да. То есть, возможно, это будет популярно для... Ты делаешь запрос там, для возраста 18-25 лет, да, и ты действительно вот попадаешь, он тебе говорит, тебе нужно вот эту мелодию вот подобрать вот с таким-то текстом. То есть вы за этим не гонитесь. Ну, мы, вядома ж, модель. ну, как, ёсць, мне падаецца, ёсць две скрайнасці, да, калі хтосьці робіць музыку там дзеля, ну, кожнага свае мэты, хтосьці робіць там дзеля папулярнасці, хтосьці робіць, каб грошы на гэтым зарабляць, вось, і хтосьці імкнецца просто ствараць музыку, каб яна там стала масавай. Хтосьці робіць там, умоўна кажучы, кажа, мне на ўсіх плеваць, я раблю толькі для сябе, і у яго там 20 слухачоў, і ён з імі кантактуе, яму класна, ён в гэтым жыве, супер. Мы, напэўна, жывем в некай сярэдзіне, да, у нас такі сярэдзінны шлях.
То бок мы звяртаем увагу абавязкова ж да, на нейкія тэндэнцыі, да, як раскручваць сваю музыку, як даносіць яе да слухача, таму што вельмі шмат зараз музыкі, і каб прабіцца вось сярод гэтай плыні ўсё, якая існуе, трэба таксама прымяняць вось гэтыя там тэхнікі піара нейкага, да, то бок мы таксама на гэта звяртаем увагу, але вядома, гэта не самамэта. То бок все ж таки мы хочам займацца творчасцю, і каб наша музыка гэта была такі выказванне таксама ад нас, а не просто дзеля таго, каб яна камусьці спадабалася. Вось. Ну, класс, да. Идея хорошая. Спадзяюся. Ну што, можна якраз, дарэчы, в тэму будзе наступны трек «Фейк». Ён такі прысвечаны, напэўна, вось якраз гэтай тэмы папулярнасці нейкай в соцсетках, да, што мы жывем, ну, часта мы пераходзім в нейкае вось гэта онлайн-жыццё вельмі шмат і шукаем сэнсаў там, хаця жыццё вось яно тут навокал адбываецца. Песня «Фейк». Малышки языконы, не солба, нас их долу. Золотые хлопчики со свинки, скучие девчонки, лепечему Холливуд, я пускаю слинки. Гонь туда бога, я погрузился в собой. Боже, ты взаимный лакипан, мой пригоры, fake news. Fake people, the life is pretty simple. Fake love, this is killing stuff. Твоя життя фейк, смивай свой мейк. А боже, что скажет мама, твоя життя фейк, смивай свой мейк. Выпиливаемся з инстаграма, твоє життя фейк, смивай свой мейк. А боже, что скажет мама, твоє життя фейк, смивай свой мейк. Выпиливаемся з инстаграма. Прихожие машины, прихожие від чужого життя, прихожие дівчини. Але уже больше не хочу тебе я, але я люблю робить выгляд, что я счастливый. Я роблю выгляд, что я счастливый. Я роблю выгляд, что я счастливый. А может я просто дурачок. Fake news, fake people, the life is pretty simple. Fake love, this is killing stuff. Твоє життя фейк, збивай свой мейк. А може, що скаже мама, твоє життя фейк, збивай свой мейк. Випільваємося з інстаграма, твоє життя фейк, збивай свой мейк. А може, що скаже мама, твоє життя фейк, збивай свой мейк. Випільваємося з інстаграма. А боже, что скажет мама, твоє життя фейк, змивай свой мейк. Випілюємося з інстаграма, твоє життя фейк, змивай свой мейк. А боже, що скаже мама, твоє життя фейк, змивай свой мейк. Випілюємося з інстаграма, твоє життя фейк, змивай свой мейк. А боже, що скаже мама, твоє життя фейк, змивай свой мейк. Випілюємося з інстаграма. А что там отбылось у нас? Я что-то... Очень рано. Это девочек включил. Я? Не-не-не, все правильно, потому что мы там вместе изложали. Что вы там сложали, господи? Как раз дилейчик спасает. Да, всё. дилейчик все размазал, все уротовал, все классно, Как дякую. Сергей, расскажи, как ругаешься? По какому поводу? Пальчиком. По какому поводу? Репетировали. Но сегодня туда. Та-та-та, вот это все по пальчикам. Ничего, да, мы... А есть ли в этом свой кайф? Ошибаться? Да, конечно, кайф ёсць, гэта ж жывая музыка. Як ведаеце, некі, я памятаю, хтосьці з вялікіх сказаў, што рок-музыка мае права на херовае гучанне. То есть можно оставлять все ваши ошибки? Конечно. Не бывает лишних нот, бывает плохо разрешаемо. Нет, ну это же правильно, это ошибка, Правильно. это путь к развитию. Конечно, ну, калі мы нешта
карці, не помиляется той, хто нічого не робить. Да. Ось, коли Лучше мы... попробовать и пожалеть, чем усомниться и пожалеть. Да, Тоже да, такое. однозначно. Ну а пока только Сергей делает замечание. Я надо Сергей? сделать Сергею. Конечно, у нас буде після розбор польоту. Новую часть группы. Дома поговорим, да? Насамрэч, Вы же сегодня домой возвращаетесь. да. И у вас 3,5 часа вы друг друга будете. То есть мы должны вам сейчас что-нибудь подкинуть, да, видеоматериалы, чтобы Да, повеселее. будем аналізаваць. Вось што хацеў сказаць, што насамрэч Серёга, ён басіст. Ён вось в электрычным складзе грае на басу у нас. У нас ёсць бубнач асобны чалавек. Вось, нават некалькі. Да, на земны. Калі у нас аднойчы нашага бубнача не атрымалася прыехаць на канцэрт з намі, мы играли под плейбэк барабанный. И мы посадили просто, набыли на земного мужика, опранули его, посадили за барабаны. Да. Вось, да, и тому Серега на кахоне литерально за месяц научился играть, тому выконывая огонь. Ну что, новую песенку? Давай. Вот, до речі, так само неяк ми такі, у нас іде тенденція. Наступна пісня буде «Токсик», так само з нашого ось альбома свіжого ще. Жизненно. Жизненно, да. И песня, она про токсика и душнилов. Ага. Ось, да. И... Ну, я пошел, короче. Чекай. На концертах я завжди запитуюся, там, хто токсики, поднимите руку, там пару чоловік, які соромливо поднимають. Я кажу, хто душнілий? Душнілов завжди більше. Ось, я кажу, блин, класс, наша туса, все наши люди, и присвящаю песню токсикам и душнилам. Как говорится, предисловие. А когда душнило стал пороком? Ось! Потому что, ну, коротей, это система адмены неких ось таких рэчаў, это коротей. Да. Мы з гэтага вырашылі пасцябацца. Поехали. Я душнила, потому что меня мама народила. Я токсик, я душнила, я такое осталось, я можливо. Я токсик, я душнила, потому что меня мама народила. Я токсик, я душнила, я такое осталось, я можливо. Выкликайте худкую, нам там будет весело. Антидепрессанты, прошу курсанты, будем развлекаться, я куранты. Я токсик, я душнила, потому что меня мама народила. Я токсик, я душнила, я такое осталось, я можливо. Я токсик, я душнила, потому что меня мама народила. Я токсик, я душнила, я такое осталось, я можливо. Круто быть самым усвятомленным, просветленным як Будда і запопаленим. І на планеті нема місця більше агресії. Я її пропрацювали на опошній сесії. І я не порушаю межі свого кота. Я усвідомив свой гнев, так низ рука. З почуттям вини я знов домовиться. Тільки мне 36, а я опять школьниця. Я токсик, я душнила, и мне живется так счастливо. Я токсик, я душнила, як такое осталось, можливо. Я токсик, я душнила, и мне живется так счастливо. Я токсик, я душнила, як такое осталось, можливо. Сложно без зрителя работать? Трошку так, трошку складано. Я пам'ятаю, ми колись давно, ще тільки починали, напевно, грати. Нас так само запросили ось електричним складом поздиматися. А там ще й камерів було більше. І, блін, для мене, ну, я ввогуле подзатиснувся тоді. Зараз трошку простіше вже, напевно, ну і досвід є. От людей, наверное, когда люди есть, энергия идет какая-то, да? Так, конечно, на концерті, да, ти відчуваєш і людей, як вони реагують, ось це некий взаємообмін такий відбувається. Ну хорошо, если ты только начинаешь путь, как собрать людей-то на тебя? Ну, Это сначала ты на разогреве у кого-то, да? Как так, путь становления музыканта, каков он?
Ну, Ваш наш досвід такий, що ми шукали там сяброў, з кім можна зграць завжди. Вось. Ну, калі матэрыялу яшчэ не шмат, да, мы не можам прыехаць там сольны канцэрт адыграць нейкі там горад ці проста нават там, дзе мы жывем. Да, заўжды шукалі сяброў. Вось. І часам гэта нават і складана было, потому што не все готовы ехаць там в умоўны Гомель, да, калі там не факт, што людзі збяруцца, а даб'ецца дарога і все. Вось. Але заўжды неяк нам падавалася, што асабліва на пачатковым этапе ты заўжды мусіш вкладаць шмат, ну, шмат па магчымасцях, вось, і сваёй працы вкладаць, і нейкіх памкненняў, і грошай таксама в тое, чым ты хочаш потым займацца ўжо сур'ёзна. Вось, таму калі, карацей, не рабіць, то можна і не займацца. Таму трэба упарта, цяжка, доўга часам, але калі робіш, з кожным днём ты становішся на прыступачку вышэй, на крок далей да сваёй мэты, бліжэй да сваёй мэты. І таму, калі штосьці рабіць, то заўжды прыйдзеш да гэтай мэты, мне падаецца так. Зараз будзе такі блок сур'ёзных песень, і першая песня — гэта песня «Вятры». І мы напісалі яе калісьці на словы такога паэта, як Сергея Стрейка. Вось. Гэта быў малады хлопец, который жыў на пачатку 20-го стагоддзя. Вось, пражыў дастаткова кароткае жыццё, але за гэты час напісаў шэраг вельмі крутых твораў. Вось, і вось на ўрывак з паэмы ягонай «Смарагды крос» мы зрабілі песню, называецца «Вятры». І калі вось я працаваў з гэтым матэрыялам, мяне вельмі ўразіла мова, якую я выкарыстоўваў, беларуская. Там столькі словаў, яна такая насычаная, незвычайная. Вось, што хочацца, каб мы вось так умелі размаўляць. Вось, бо наша зараз мова, яна такая больш, напэўна, сухая, не такая жывая, да, як была калісьці, магчыма, але ёсць... Темп жизни, возможно, отражается здесь. Да? Магчыма, быстро нужно рассказать, донести, да, и уложить в 3-4-5 слов смысл, посыл, да. Так, зараз скарачаецца гэта інфармацыйнае плынне. Все спешим, времени нету. Таму песня «Вятры» прысвячаецца Сергею Стрейку. И без нас будут с ветром аусы гомонить, и ночами купаться у квятистой росе. Шмат годов пережито, закашано помню пыльных взлетов, развеяно в поле, так написано, мусить было на роду, но с пружиновой роски трагичная толь. Шмат годов пережито, закашано тут все ближе могилы, холодная брызг расцветания усень, что за нами идут. Через сердце карать, я крать руками в брызг. Не страшно за вас, дорогие сябры.
для вас? Веселые ці сумныя? Да ўсе класна. Я насамрэч, напэўна, больш люблю такую сур'ёзную музыку. Вось, калі пачынаў толькі займацца творчасцю, то збольшага в рэпертуары былі такія сур'ёзныя песні. Потым з цягам часу неяк зразумеў, кайфануў таксама ад драйвовых вясёлых. Вось, і неяк, напэўна, на пачатку, вось, калі менавіта гуртом «Звонку», мы пачыналі, у нас больш вясёлых песень было. В основном, да. Вось, і гэта быў такі поп-панк, таму, ну, насамрэч, гэта не поп-панк. Панк, грустны панк. Вось, да, і карацей, зараз альбом вось гэты, ім, напэўна, 50/50. Такіх і сур'ёзных хапае, і вясёлых. Ну, в серьезном творчестве что-то несете ж, да? Ну так, сур'ёзныя песні, яны, напэўна, больш уздымаюць нейкія вось пытанні, там, да, калі ты хочаш выказацца. А вясёлыя, для мяне гэта, ну, класна людзям дарыць радасць, да, калі вось штосьці там такое пазітыўнае. Але ж у вясёлых песнях, мне так падаецца, часта ў мяне закладаецца нейкія падколка, вось такое, да, то бок пасмяяцца з чагосьці, вось, пасцябацца, магчыма, вось такія. Есть ли возможность в радиоэфир выйти со своим творчеством? А вось, шчыра кажучы, неяк мы гэтым пытаннем не займаліся на Малёва. Я так трошечку... Ну, если говорим о веселом поп-панке, на радио едешь в машине, или с утра кто-то встал, студент, собирается, и тут по радио играет ваша песня задорная. Было б круто, я толькі забыл. Я трошку пачытаў, вось, ну, бачу, ёсць там форумы музычныя, нейкія чаты, так, дзе музыкі нашыя тусуюцца. Вось, і там хлопцы абмяркоўвалі, як зараз патрапіць. Ну, шмат бюрократычных, карацей, момантаў, которых трэба прайсці, і, в прынцыпе, гэта рэальна. Але я такі чалавек, который з паперкамі, мне просто, я не сябрую, мне заўжды складана, калі там нейкія дакументы трэба пайсці зрабіць. Я адкладаю просто максімальна да апошняга, іду там, калі ўжо прыцісне, і все. А тут яшчэ гэта ісці там... Ну, это, наверное, касается всех творческих людей. Напэўна, потому что творчество, оно складана. с документами совсем не дружит. Таму, да, пакуль што мы не на радыё. Але магчыма, мы да гэтага дойдзем. А хто піша тэкст, музыку? В асноўным я, вось, і Серёга мне дапамагае, вось, прыносіць таксама нейкія тэмы, вось ён, мы з ім зараз дамовіліся, што вось мы запісалі альбом, і што мы зробім яшчэ пару трэкаў з тых, што ён прынёс са свайго матэрыялу, таму, магчыма, вось, хуткім часе мы будзем займацца тым, што накапілася. Очень надеюсь, что это когда-нибудь. Я уже давно, потому что это Сам протоколирован. Как ты говоришь, на бумажке. А теперь все уже на видео, не отмашешься. Эта песня «Подороже», яна напісаная, напэўна, гадоў 10 таму. Вось, для іншага зусім гурта. Мы яе выконвалі вось один раз в музеі Якуба Коласа, вось этом акустычным канцэрце, так больш нідзе яна не выконвалася. Таму можна лічыць, мы трошку перарабілі, там перааранжыравалі, таму можна лічыць, што гэта такая будзе прэм'ера. Вось, песня «Подороже ў вясну». Земля набрине холодною водою. І яшчэ вчора тут было гэтак цёпла, а сёння дажджы зальюць нас з табою. І ты дажджотна тулішся ў абдоймах, ловіш вуснамі холодныя пальцы. Наше кохання пройшло усе войны, и нам бы теперь дотягнуть до апошняй станции. І ти зав'язуй та снігом буде, як вибух.
опустяться руки. В очах чака настане болюче. Паветрым момент скончыцца гукі святло, зробіцца да болю калюча. І я знайду цябе такой холодны, вочы будуць глядзець, но просто вочы. Слёзы падаць кулей голоднай, але мы прачнемся, бо іначай не хочу. Мы паміраем в чаканні вясны, паміраем в чаканні мы паміраем, можа дай нам моцы, бо мы паміраем в чаканні вясны, паміраем в чаканні мы паміраем, можа дай нам моцы. Ось, карацей, як я казав, 10 гадоў таму я пісаў сур'ёзныя песні. Хорошая песня. Дякую. Наступная песня. Давайте так зробім. Веселенько. Не-не-не, будзе не весёленькая, але будзе вельмі такая спакойная песня. Гэта песня «Калыханка». Вось. Мы вось частцы гэтага нашага кіна. Там ёсць такі сюжэт. Мы паехалі ў палац Горватаў на Роўлі, магчыма, ведаеце, это на Прыпяці. Такі, на паўзу закінуты палац, то бок ён зараз рэстаўруецца, аднаўляецца. Вось, і мы усю ноч здымалі там вось гэтую частку. І прычым, калі мы планавалі, гэта была вясна, там ўжо надвор'е такое было неблагое. Але адразу, хтосьці кажа, так гэта ж на датах будуць габрэйскія кучкі. Габрэйскія кучкі, звычайна, надвор'е падаем, і такі, што зробіш? Ужо там каманда сабралася, нічога не перастроіш. І ў выніку мы выязджаем, ідзе снег, як далей мы едзем жа на поўдзень, то бок там павінна быць цяплей, а там наадварот снегу яшчэ больш, там ты дрэвы проста зімой такога снегу не было. І ў выніку мы там -2, напэўна, было, ў гэтым палацы дубак быў жудасны проста. І мы там здымалі, але вельмі атмасферныя атрымаліся кадры, вельмі прыгожа, там у нас такія напаўпрывіды сялякія там. По жизни так всегда, чем сложнее, тем интереснее. Да, і мы всю ноч здымалі, там вымерзлі, паспалі потым 3 гадзіны ў дзень яшчэ там здымалі. Але Есть что вспомнить. Есть что узгадаць, але самае прикольнае, што наш аператор і рэжысэр, который гэта все там рабіў, мы все мерзнем, нам холодно, мы приезжаем там в хостел, дзе ночіць, і он просто, ён здымае куртку, не весь мокрый. Чалавек так аддаваўся, працаваў, што просто вось узмакрэўліся. Земля горела. Так. Але таксама ёсць вось іншая праблема, што альбом не слухаюць. Вось, калі вось прэзентуюць просто альбом, выкладаюць адразу увесь, да, то там першы, другі трек вось па праслухоўваннях бачна, да. Это, видите, анализ, да, там? Да, бачна, там першы паслухалі там больш за ўсё, другі менш, да апошніх. Бывае, што апошнейшы там, ведаеш, пераматваюць. Так всегда, первый и последний, да, запоминающийся. Вось, а сярэдзіна вылетае. Вось гэтым таксама складанасць. Людзі прывыклі да колькасці контенту, і каб іх там з першых песень не зачэпіць штосьці, то далі могуць там слухаць. Таму і выпускаюць сінгл. Выпустил сингл, его послухали все, и такие класс, все. Популярность епошек, наверное, это вот сейчас, наверное, такая ось популярность, як зараз, такой не было, мне кажется. Зараз. Некоторые нават кажут, что мы альбомы нават не собираемся выпускать, мы просто будем раз там в один месяц, в 2 выпускать трек. А инфополе так нагружено очень. Да. Но если ЕП выходило, то в 2-3 трека. Это в 90-х, нулевых годах. Может 4. Тогда и материала намного меньше выходило. Зараз вельми доступно. Сейчас тысячами просто все, Spotify, Яндекс. Хтось там некую статистику викладав, я не пам'ятаю, как не схлусить, то 30 тысяч, то 300 тысяч треков в день, по-моему, выходит. Напомню, 300 уже не зашмат. То есть тебя даже никто не увидит, если ты выложишь просто без продюсерского вливания денег. Так. Ну что, колыханку спеваем.
Спи, сыночек мой, спи. Это просто гремить на вольнице. Спи, сыночек мой, спи. Нехай тебе счастье приснится, где дома тата и я хранилась один за горбатой, днем вогник весна, целый свет у бабули за хатой. Як мільйон пожарів. С другой стороны раскрывается. Да. Сначала такой прям ух, а потом так ах. То есть люди, которые не дослушали, много теряют. Ну, ми ж насамрэч зараз спяваем не в тых паслядоўнасцях, там як альбом быў, тут і трэкі з розных альбомаў. Вось. Але да, хто не даглядзіць гэта відэо до конца, не зразумее. А самое вкусное посередине? Напэўна так. Наступная песня будзе «Веі», і в электрычнай версіі яна дастаткова такая драйвовая, ну не сказать, что цяжкая. Ці цяжкая, Серега? Да нет. Вось. І ввогуле яна такая задумалася, напэўна, як нейкая больш сцёбная. Ну, есть такія страдательныя песні пра каханне. І хацелася зрабіць такую ўжо празмерна страдательную песню, ведаеце, там, вось, з такім нейкім пасылам. Придумаўся спачатку такі на першы позірк дэбільны прыпеў. У цябе такія веі, што згінаюцца калені. Веі — это ресніцы. Вось. Ну, в такім попсовым стылі. А калі пачаў пісаць, то неяк атрымалася, што і такая сур'ёзная песня з нармалёвым тэкстам. Вось. І в акустыцы мы зрабілі вельмі лірычнае такое. Выпадкова абсалютна атрымалася. Мы нешта
Спробували зробити, мені не дуже подобалося, і Серега каже, давай спробуємо марудно зробити. Поміняли там трошки акорди, і вона звучала, ми такі, вау! Що ось так, ну, справді ніяка магія утворилася, і ось вона така отрималася пісня. Потому что я поломанный здесь, и саморазбурением это дикая сумесь. Потому что я гэтым стомленный, але калі ты побач, я просто губляю сувязь. Утякает няне, мои демоны сожрут тебя, уратуй меня. Затрымай свою руку, все это меня. У тебя такие веи, что сгинаются колени. Я лежу под синим небом, я не будто ослепленный. У тебя такие веи, что спыняются и гненью бездонных твоих в очей. Я не будто просветленный. Пустача моя, демоны забили память. Першая сустреча, вся ненависть до себя поглинає так рашуча. Я хотел тебя кохать, а зробив тільки болюча. Утякає няне, я ще пам'ятаю, быцем би щасливой тебя. Уратуй мене, затрымай свою руку, все это меня. У тебя такие веи, что сгинаются колени. Я лежу под синим небом, я не будто ослепленный. У тебя такие веи, что спиняются и гненью бездонных твоих в очей. Я не будто просветленный. Такие веи, что сгинаются колени. Я лежу под синим небом, я не будто ослепленный. У тебя такие веи, что спыняются и гненью бездонных твоих в очей. Я не будто просветленный. У тебя такие веи, что сгинаются колени. Я лежу под синим небом, я не будто ослепленный. У тебя такие веи, что спыняются и гненью бездонных твоих в очей. Я не будто просветленный. Насамрэч, гэта такая зімовая песня, якую мы спяваем і летом, тому што она вельмі цёплая такая. І я заўжды кажу, што яна пра тое, што каханне і любоў пераможа. З надыходзячымі святамі ўсіх. Постой, блики от фаров блукают спадших зимовых ночей. Хтось мариться в новым Феррари, а комусь хапіло б і любих очей. Ползуть як години, а години плетуться як дні. Такие долгие зимовые ночи, десять сховали тебя внутри. Под снегом белым сховаем себе и зробиться не легчей. И нехай холодом, и все больше за окном, але в сердце будет теплей, теплей. Под снегом белым сховаем себе и
морози обивають з порог, як сміялися першому снегу, як дети дурели, нібито у снах, не боялися ні холодов, ні веков, усмешка і снегу в твоїх волосах, под снегом белым сховаємся беды, і зробиться неяк легчей. І нехай холодов все бореш за вікном, але в серці буде теплей, теплей. Под снегом белым сховаємся беды, і зробиться неяк легчей. І нехай холодов все бореш за вікном, але в серці буде теплей і теплей. Трошки тужливо, як биться, год минає за ним, минаємо ми. Час біжить і не може спинитися. Праз країни, планети і городи назирали, кохали і вірили, вандровали, шакали, часом падали знову, часом плакали, часом сміялися. Але безліч напереді нових шляхов, под снегом белым сховаємся беды, і зробиться неяк легчей. І нехай холодов все бореш за вікном, але в серці буде теплей, теплей. Под снегом белым сховаємся беды, і зробиться неяк легчей. І нехай холодов все бореш за вікном, але в серці буде теплей, теплей. Под снегом белым сховаємся беды, і зробиться неяк легчей. І нехай холодов все бореш за вікном, але в серці буде теплей і теплей. Дякую, дякую велике. З вами був гурт Дзвонку. Дякую вам. Спасибо большое. Дякую вам. Дякую велике. Так, а ти Миша? Победа.